Добрый день у хату. Меня кличут Андрей. Мы с Язепом... Язеп, коли что. Подумали, что давно мы никуда не подорожничали. Вырашили, пришел час. Неяк обмерковали мы и обрали месяца Вена. У нашей кишени есть $200, и мы поспробуем выпить 18 филижаночек кавы и не померить. Ну что, доедем. На годиннику уже 13:35, мы выехали за межи Варшавы. Зараз знаходимся у Янки. Як вы бачите, у меня крышечку змянился надпись, потому что польские реалии такие. Вена становится Ведень. Якось так. Ну что, спробуем ловить? Як думаете, якая машина спынится и возьме меня? Ёсць адчуванне, что 150-я, але поглядим. Ведаеце, такое адчуванне, вось калі штосьці там скручваеш гэтыя трыногі, там яшчэ штосьці робіш з гэтай тэхнікай, там наладжваеш. Менавіта ў гэты момант здаецца, што прыязджае та самая машына, якая цябе возьме. Ну вось не ведаю, чаму такое дурное адчуванне, але вось ёсць яно. Але не здаёмся. Ловім. О! На гадзінніку 15:48. Нас затапіло. Чорт падзяры. Ну, але можа гэта неяк нам дапаможа, у чым я сумняваюся, канешне. У бліжэйшай краме мы з Язепам крышачку абсохлі і набылі ежы. Аддалі за яе $3. Як скончыўся дождж, мы зноў пайшлі спрабаваць штосьці злавіць. На прыпынку незнаёмы хлопец прапанаваў цыгарэту. Гэта было вельмі прыемна. Увогуле былі прыемныя людзі, яны віталіся, сігналілі, усміхаліся. Каб яшчэ хто ўзяў, але як ёсць. Пазней кіроўца аўтобуса паказаў, што трэба ісці далей, але было ўжо занадта позна. Таму сёння вяртаемся дадому. І пакуль вы глядзіце на прыгожы захад, сур'ёзны аб'яв. У нас ёсць тэлеграм-канал, у якім мы загружаем самыя гарачыя моманты адразу падчас вандроўкі. Таму гэта. Подписывайтесь. Ну, мы идём спать. Добрый день у хату. Мы ў 20 кілометрах ад Варшавы. Усё далей едзем, не ведаю, гэта нам дапаможаце, не? Карацей, спрабуем. Powodzenia, żebyś dojechał. Dziękuję. Do widzenia. О, матка, босс. Один мужчина подобрал нас, но только на 2 километра. Тому мы крышечку проехали и зараз знову будем ловить. Ну что, некий початок, это уже штось, это уже неяк нас. 10 мы уже хвилин 30 чекаем, за гэты час проехала, можа, 30, может, крыху более машин, але нічога, тому пойдем мы далей. No ty jesteś Białorusi, tak? Tak. Ty jesteś ten Białorusin dobry. Może być tak. Ogólnie jest dramat, żeby ktoś stanął czy na machajkę, na okazję, czy jakaś awaria samochodu. Nie stanie nikt, kurde, naprawdę dramat. No mam nadzieję, że dzisiaj wyjdę z Polski, nie wiem. Aha. Może nie. No jeszcze masz kupę, kurwa, drogi. Ty od Warszawy to ty odjechałeś, kurwa, niedaleko. Chłopie, to ty jesteś dobry. 15:13 мы знаходимся ў Равамазавецкім. Крышечку проехали, дзякую вялікім мужчыне, які вырошчвае яблычкі. Прастаяўшы хвілін 30, мы паглядзелі на мапу і ўбачылі, што наступны выезд на аўтастраду знаходзіўся ў 4 кілометрах. Туды мы і пайшлі. Здаецца, это было не вельмі правильное вырашэнне, потому что на заправке хотя бы 1, 2, 3 машины были за 10 хвилин, а тут пакуль 0. Зеро. Ну что,
Пачакаем, пачакаем. А пакуль я спрабую злавіць машыну, калі ласка, пастаўце гэтаму відэо вялікі палец і напішыце каментар. Гэта дапаможа нам з Язэпам выйсці ў топ мирового Ютуба. Pijesz? Tam jest flaszka. Nie, Ja już nie mogę. Nie, dziękuję. Głowa mnie bolała, ja nie chcę. A taka słodka, dobra orzechowa, tam u Ciebie w drzwiach. Dziękuję. Mam 10 rodzeństwo. Bracia, siostry. Tak. Jedna siostra w Paryżu, brat w Dębicy, Krosno, to ogólnie na Podkarpacie, ale zawsze jak jechałem to do siostry, na kawkę, wyspać się. Dlatego tą robotę lubię jeszcze. We Francji jest fajnie, tylko tam chujowo na autostopach. Nie spróbowałem. Bo nie chcę brać, bo wiesz, weźmiesz kogoś i tam jest dużo tych ciapaków, to kosę dostaniesz i po tobie, także tam złapać stopa to o, cud. Raz autem takim był rów, Tak. wiesz co to jest rów. Tak. No i bo rośnie trawa, równo, wykoszone, i tak, zjechałem się wysikać. I za chwilę ruszam, i chuj, 3:00 w nocy, co tu robić takim autem, kto mnie wytrze? Dzwonię do szefa, problem. A nie, zawsze grzeć, 100 razy dzwoni, tylko krzyczy, o kurwa, zero pomocy i cię jeszcze denerwuje. Ale ja wiesz, pomyślałem, wziąłem sobie pas, przywiązałem z przodu i jechał tir. Ja już tylko pokazałem, że ja już gotowy, tylko tik, do auta, wyjechać i dzięki wielkie, 5 minut. A on kurwa cały czas dzwoni. Co ty narobiłeś? Nikt się nie zatrzyma, to jest Francja. Tam ludzi zabijają, o Jezu. Wiesz, już telefon do tego i poszedłem. Bo ktoś zatrzymał się i pomóc? Tak, pomóc. Калі ў каго ўзніклі пытанні, што адбывалася на мінулым кадры, то я адкажу. Хлопец, за якім я ехаў, развозіў пенапласт. І вось мы прыехалі на першую кропку, разгрузілі і зараз рушым у Краку. І ведаеце, усе тры сённяшніх кіроўцы абсалютна розныя, але ёсць нешта такое, што іх аб'ядноўвае. Назовем гэта добрае сэрца. І дзякуй вялікі, што яшчэ засталіся такія людзі ў гэтым свеце. Ну а мы рушым у Краку. Добрый вечер, хату, мы ў Кракаве. І гэта хуткі абзор нумара за $42. У нас есть гэта мікрафалёўка, вакно, такія сценачкі, ложак, вялікі стол, далягляд, дамы, элемент дэкору. Зараза, не гарыць святло. Ну неяк так і жывём. Дабраноч. На гадзінніку 9:12, мы ў Кракаве яшчэ. Мы ўчора з Язэпам падумалі перад сном, што рабіць. Все ж такі, разумееце, мы людзі працоўныя, нам трэба туіць рабіць у панядзелак, а ўжо пятніца. І вырашылі крышачку сабе дапамагчы. І таму набылі квіточак да Катавіц. І ў сувязі з гэтым, паважанае гаспадарства, можа быць, у вас ёсць крышачку грошай, якія можна камусьці даць. Мы з Язэпам гатовыя. Спасылачка будзе ўнізе. Таму будзем радыя вашай дапамозе. Дзякуй. А мы ідём. Карацей, я зразумеў, што даўно ў кадры ніхто не еў, таму набыў круасану. Яшчэ неяк не прачнуўся, таму набыў кавы. Вельмі смешна было з гэтай кавай. Ведаеце, ну, калі заходзіш за кавай, думаеш, ну, там, можа быць, будзе капучына, там яшчэ латэ. А там толькі вялікая, маленькая, з малаком ці без. Прайшоўшы 30 хвілін паспёкі, я вырашыў яшчэ раз паглядзець на мапу і высветлілася, што я ішоў не ў той бок. Крышачку паругаўся ўнутры, пастаяў пад дахам і пайшоў далей.
13:48, пякотна. Я зэп думаў, што мы дойдзем да месца і там можна будзе штосьці злавіць. Але там все загароджана, чорт пазяры. За маёй спінай паліцыя. Ну і ўсё, карацей. Будзем ісці далей кудысьці. Рубрика «Не реклам». Не ведаю, якой прилады вы карыстаецеся, я пра мапы. У меня в основном гэта Maps.me. Гэта такая прилада. Вось калі вы думаеце, што вы ведаеце ўсе шляхі, вось усталюйте і паглядзіце, як яна вас павядзе. Зараз мы ідём просто вось тут, і нам паказуе, што дарога тут ёсць. Тут некая сцежачка, чорт яе падзяры. Хтосьці тут ходзіць. Карацей, Maps.me. Калі любіце экстрым, усталюйте. А мы паспрабуем дайсці да чаго-небудзь. Слухайте, такі пах восені, уже все. Уже все. Уже конец. А мы еще не увидели, чорт подери. Прайшоўшы яшчэ 2 кіламетры, зноў спрабую каго-небудзь спыніць. Як вы бачыце, у мяне не вельмі атрымліваецца. А яшчэ ёсць рэжысёрская версія гэтага відэа, даўжыня 18 хвілін. Спасылка ў тэлеграме. На гадзінніку 17:00 мы з Язэпам вырашылі спрабаваць яшчэ. Знайшлі заправку, 4 кілометры, пойдём, будем спрабаваць. Як мы без кавы і вены. О, соненька. Чорт яго. Працёрці трэба. Чорт яго падзяры. Мы прыйшлі. А тут плот, а там балот. Карацей, гэта як нейкі як палац, у які трэба яшчэ зайсці. Ну што будзем шукаць. Знайшоў я ўваход. Знайшоў я кран за вадой. Ой. А зараз бы ў рэчку. Ой, як нырнуць бы. О, але не час. Карацей, павінны бы былі здымаць зусім на іншай гарэ. Але маем, што маем. Тут яшчэ павінна загучаць сумная музыка Моцартам, каб ужо дакладна так, а? Што магу сказаць? Вось і канец нашай вандроўкі. Ніхто не бярэць. Ноччу. Яшчэ, канешне, паспрабую. Калі што, мы яшчэ сустрэнемся. Прыгожы захад. Машыны, якія едуць у Вену. А мы не. І, можа быць, гэта машына таксама паехала ў Вену. Наўрад ці. Ну, польскія нумары, ну куды? Якая Вена? Ну вы што? Ну і там сям'я. Не ўзялі бы, не ўзялі. Всяго вам найлепшага. Беражыце сябе. Спадзяюся, наступным разам все атрымаецца. Да пабачэння.